Рэжым Лукашэнкі збіраецца бамбіць Воложын, заходнія санкцыі сапраўды яшчэ не працуюць, ну а беларусы тым часам адзначаюць 30годдзе са смерці Савка. Паважанае гаспадарства, добрый вечар, мяне зваць Зміцер Міцкевіч, вы глядзіце праграму без акрэдытацыі і менавіта гэтыя тэмы мы сёння будзем абмяркоўваць. А рабіць гэта разам са мной будуць мае сябры і калегі. Марына Яновіч, журналістка Белсату. Добрый вечар. Добрый. Северын Квяткоўскі, публіцыст. Добрый день. І прадпрымальнік і грамадскі актывіст Кірыл Атаманчык. Добрый вечер. Пачнем давайте, напэўна, з самага смешнага. Савет міністраў, гэтак званы, пастанавіў з 1 студзеня 2022 году забараніць увоз харчовых прадуктаў з краінаў захаду. Ну, там цэлы шэраг. Данные меры – это своего рода защита внутреннего рынка и обеспечение нашего производителя. Они оправданные, правильные, адекватные, своевременные. И каждый производитель с той стороны должен подумать, что делает их правительство, применяя санкции в отношении нас. Но нас они на колени не поставят, наш рынок не нарушат, а рынок собственных стран нарушат. Скажется все это и на прибыли их предприятий. Все это аукнется и фермерам, и переработчикам. Давайте вот просто адразу адкажам. Гэта вот просто смешна. Ці гэта вельмі смешна? Кірыл, давай пачнем з цябе. Калі пабачыў карацей гэтую пастанову, гэта яшчэ падаецца ці то Макей, ці то нехта іншы казаў, што мы там вельмі там моцна адкажам і гэтак далей. Ну я сапраўды, падаецца, нават у Фейсбуку напісаў, што здаецца, кагосьці разбамбяць. І пэўна, я тады просто гадаў, якія з беларускіх гарадоў яны разбамбяць. Вось. Так, в прынцыпе, і атрымалася, што гэтая пастанова, фактычна, на мой погляд, з-за таго, што нешта сур'ёзнае яны адказаць не могуць, альбо нават калі б хацелі, то ім дядя Вова не дазваляе зрабіць, то ў прынцыпе гэта хоць нешта, чым можна проста прынамсі ушчыпнуць. Але проста што з такога ушчыпу першыя, хто, скажем так, атрымае задавальненне альбо асалоду ад гэтых дзеянняў, гэта будуць звычайныя беларусы, якія, ў прынцыпе, адчуюць гэта ўсё у першую чаргу на сабе, а другое гэта будуць, скажем так, добрасумленныя бізнесоўцы, якія займаюцца прадпрымальніцтвам альбо бізнесам. Але на гэтым заробяць пэўныя колы людзей, якія, ў прынцыпе, знаходзяцца, хутчэй за ўсё, у атачэнні Лукашэнка. Вось, я думаю, што зусім хутка мы пабачым якую-небудзь там, скажем так, сербскую мілку, вось, альбо кіндер які-небудзь там з Іорданіі, там, разумееце, вось, то бок фактычна гэта будзе выглядаць, напэўна, прыкладна так. Я адразу падумаў, што мы абыдземся нашымі беларускімі крэветкамі і нашымі беларускімі авакадамі. Той бок, зразумела, што гэта нават не на зло маме вушы адмарожу, а гэта яшчэ, калі расейцы могуць сабе гэта яшчэ дазволіць, і тое так, з напругай, тым не менш, у іх там і Кітай ёсць побач, і всякае рознае. Да, і ты ж вот мілка з Іорданіі. То ў беларускім выпадку гэта все выглядае настолькі трагікарыкатурна, потому что улада весь час спрабуе паўтарыць Расею, да, штосьці такое маштабнае, і пад Сталіна закос, тут вот уже мы можем сабе дазволіць абысціся без заходніх тавараў. Гэта все нагода для добрай сатыры і не больш. І шкада, конечно, спажыўцоў. Дарэчы, пра спажыўцоў. Самае забаўнае ва ўсёй гэтай гісторыі гэта тое, што гэты санкцыі не будуць распаўсюджвацца на прадпрыемствы, якія ўвозяць гэтыя прадукты дзеля перапрацоўкі. То бок, беларускія крэветкі в Расею так далей будуць ехаць, яблыкі і ўсё астатняе. І вось тут мне вельмі падабаецца крывадушча лукашыстаў. Вы глядзіце, гэта заходнія санкцыі
будуць, значыць, пагаршаць жыццё беларусаў, а не тое, што ўводзяць яны. Які вось лоўкі, як звычайна, яны выкарыстоўваюць гэты прапагандысцкі прыём адлюстравання, да? Што абвінавачваць праціўніка, апанента в тым, што робіш сам. Вось самі якраз менавіта гэтымі займаюцца. Калі я пачула пра гэтае паведамленне, я думала, ну, стрэл у нагу, нічого падобнага. Гэта стрэл не ў нагу, а ў галовы ўсім нам. Таму што ўсё дно, напрыклад, на беларускім стале звычайнага беларуса будзе там зеленская бульба, браслаўскія грыбочкі, там якія-небудзь яблыкі са століна, але будуць сталы, дзе будзе ўсё, і ласасіна, і крэветкі, ўсё што заўгодна. Разумееце, у нас неяк так атрымліваецца, што ўсе роўныя, але некаторыя раўнее. Гэта савок, той самы савок, які, як ты, Зміцер, кажа, здох. Нічога ён не здох. Ён нармальна развіваецца, пусціў карані, просто ўжо пашыраецца, зараз перастаў саромецца, перастаў хавацца, скажам так. Будуць спецыяльныя магазины толькі для сваіх. Будуць спецыяльныя там якія-небудзь, ну, я не ведаю, прадпрыемствы толькі для сваіх, хаця, наколькі я ведаю, ўжо і ёсць. Звычайныя беларусы гэта на сабе адчуюць. А тыя, хто гэта робіць, не думаю. Не думаю. Зразумела, што гэта паказуха, але мяне тут цікавіць іншае. Што яны будуць рабіць сапраўды дзеля таго, каб адыграцца за вось гэтую паразу в гэтым канфлікце з міграцыйным крызісам, куды яны могуць пайсці далей і якія ў іх ёсць варыянты? Северын, як думаеш? Ну, ўжо ж як бы прагучала, што будзем прасіць у дзядзі Вовы ядзерную зброю. Мне здаецца, што далей ўжо цяжэй штосьці прыдумаць. Дзядзя Вова, адсыпу ранчыку. Ну, шантажаваць чымсьці далей спрабаваць. Просто сапраўды тут ўжо фантазія неяк слаба уяўляецца, што ўжо пасля шантажа там, а вот мы ядерную зброю попросім. У мяне сосед, знаете, в дзяцінстве было такое, а вот у мяне сусед десантник, он вот, пацаны, вас выйдзе во двор и всех вас тут паганяе. Вот ёсць такі сусед, вот десантник дядя Вова. Таму, шчыра кажучы, ну, я асабіста пакуль не уяўляю. Нават было б цікава паглядзець, таму што часу-то не шмат, в прынцыпе. Трэба ўвесь час даказваць, што ты типа круты такі, а яно так не выглядае. Ну, абсолютно згодны, в прынцыпе, з такой тэзай, таму што, ну, як бы з аднаго пункту гледжання сапраўды цікава паглядзець, з іншага пункту гледжання, ну, калі проста, ну, ты так сябе крыху ущипнеш і такой, ах, так гэта ж мы ж не просто сериальчик глядзім. Вось, гэта ўсё ж такі, ну, жыццё, там засталіся нашыя родныя, сваякі, і гэта пэўны такі эксперымент, які адбываецца на вось гэтай тэрыторыі, да, і тут, ну, вось калі ты просто ловіш себе на думцы, што ў гэтым эксперыменце як бы удзельнічаюць як бы, ну, просто звычайныя людзі і абсалютна, ну, напрыклад, там не чужыя там вам, нам і гэтак далей, то тут ад гэтага становіцца крышку жудасна, таму што ты уяўляеш, што краіна, ў прынцыпе, зараз у закладніках, ну, скажем так, у вар'ятаў, і разбірацца з тым, што вар'ят можа зрабіць, да, ну, то бок пралічваць яго крокі, ну, магчыма, гэта задача для псіхолагаў, ну, альбо для псіхіятраў. Але мне падаецца, што вось якраз такі 20-21 гады як бы даказалі нам, што планаваць нешта ў сітуацыю з Беларусю, ну, гэта такое вельмі цяжкая і абсалютна няўдзячная такая праца, якая можа просто быць змарнаваная ўшчэнт там праз тыдзень альбо праз месяц. Абсалютна згодная, таму што вось гэты, як кажуць, таракан у галаве, там фестываліць ужо дзень і ноч, там 24/7. І куды гэты карагод кузурачы рушыць у наступны дзень, ну, у наступную гадзіну ці хвіліну, хто можа сказаць? Тут нават псіхіатры, я думаю, бессільныя. Мне спадабалася тэза аднаго з эканамічных аналітыкаў, які сказаў, што самі па сабе санкцыі заходнія супраць рэжыму хутка не працуюць, то есть яны все так на аддаленую перспектыву. Але у хуткай перспектыве яны нервуюць, скажем так, кліента і, в
прымушаюць яго рабіць такія крокі, які яшчэ далей зацягваюць яго у багну. То есть тое, што магчыма, тое, што мы зараз, напрыклад, абмяркоўваем, это абсурд, это ж таксама вынік такі і падобныя нейкія рэчы можна чакаць і далей. Мы не можам іх прадказаць, але, мне здаецца, 99% таго, што штосьці падобнае будзе далей працягвацца і рацыянальна абсалютна, што ідзе на шкоду самому ж хлопчыку, які хоча адмарозіць сабе вушы. Не ведаеце, што здзіўляе? Ладно, там нехта сядзіць такі, скажем так, мозгавы цэнтр, які прыдумляе всю эту лухту. Прыдумляе і неяк так спрабуе ажыццявіць. Але няўжо вакол няма такіх людзей, больш-менш хаця б нармальных, якія б сказалі: так, стоп, хлопцы, стоп. Давайте вы неяк так ужо подумаем, што можна зрабіць трошкі ў іншы бок. Каб не горш было, а давайте, каб мы ўжо не выглядалі такімі поўнымі ідыётамі. Пакуль што атрымліваецца толькі так. Зноў ж таки, тут можна прывесці вельмі шмат прыкладаў такіх мазгавых цэнтраў. Напрыклад, при Сталіне ці Кім Чен Іры нехта мог сказаць гэтым вар'ятам, в принципе, стоп, давай подумаем. Не. Так працуе сістэма, яна як бы згнівае ушчэнт згнівае, і таму ты альбо можаш у гэтай сістэме як бы прыстасавацца і спрабаваць выжыць, альбо ты просто сыходзіш з гэтай сістэмы. Таму як бы там, мне падаецца, амаль не засталося тых людзей, якія ў прынцыпе могуць хоць нешта сказаць. А таму, як бы, мне падаецца, што адзін з найбольш верагодных сцэнароў – гэта проста самаразбуральніцтва. То бок ім, фактычна можна не замінаць. Адзінае, што сапраўды гэта зойме час, і ад гэтага вельмі шмат людзей будзе пакутаваць. Так, але, ведаеце, не зайздрошчу тым пакутам, якія зараз у іх саміх. Як жа ім страшна. Можаце сабе ўявіць, як жа ім страшна. Як яны баяцца гэтага ўсяго это. Калі-небудзь скончыцца, яны ўсё разумеюць. Думаю, што не. Не, чисто па-чалавечы, я вас разумею, але, зноў ж такі, з іншага боку, мне ўсё адно. Хай хоць у іх там, не ведаю, што заўгодна адбываецца, мне падаецца, што плеваць. Моя баба Юзефа казала, хоць ты сабе галавой налажы. Я думаю, што там 50-50. Там ёсць людзі, якія ў выніку адмоўнай селекцыі просто реально не разумеюць. Ім это не іх задача разумець. А такія ідэолагі, некаторыя, якіх можна там пабачыць на дзяржаўных тэлебачаннях, я думаю, яны все разумеюць, конечно, і іх уже все падрыхтавана на выпадак. Новосибирский университет які-небудзь, служба аховы в Тюмени дзе-небудзь. Солнечные пляжи Магадана. Это навряд ці, некае цёплае местечко, то дакладна. Але это зноў жа, я упэўнены, што все это БТ і ОНТ глядзяць толькі беларускія незалежныя аналітыкі, журналісты і іншыя спецыяльна зацікаўленыя людзі. Бо я памятаю, рэйтынг, здаецца, у таго ж СТВ 4% нават у пагрэшнасць не ўваходзіць. Статыстычную, так што... Не, я ведаю шмат людзей, якія глядзяць БТ. Так 4% гэта немало людзей, конечно. І гэта сапраўды гэта тое, што засмучае задужа, таму што людзі канкрэтна лозунгамі, паміж сабою і са мною, асабліва са мною, яны размаўляюць лозунгамі. Мне ж па тэлевізару сказалі. Я уже зразумеў узростовую аўдыторыю, вы уже представали. Так. Ведаеце, я вам честно скажу, что 10% у ОНТ, 4% у СТВ, ад агульнай колькасці людзей гэта шмат, але ў прынцыпе гэта ні на што не ўплывае, так што дай Бог ім здароўя гэтым вашим знаёмым, хай уже спакойна. Гэта так, я таксама нікому смерці не жадаю. Давайте цяпер пра дзеянні захаду непасрэдна паразмаўляем. Таму што тыя санкцыі, якія былі, напрыклад, супраць гаманцоў Лукашэнкі, як паказваюць расследаванні маіх калег, увогуле гэта фуфло. То бок гэта не працуе. Проста ноль. Ніякага эфекту. Зразумела то, што іміджавы эфект
ёсць, да, гэта рэжым Лукашэнкі робіцца яшчэ больш таксічным, ну, зразумела, гэтыя все рэчы, яны тут, в прынцыпе, ясныя. Але вось тое, на што яны былі накіраваны, мы в гэтым выніку не бачым. Так вось, ці ёсць нейкая верагоднасць, што мы пабачым вынік у 5-м пакеце санкцый, у сектаральных санкцыях, ці штосьці з гэтага запрацуе, наколькі вялікая верагоднасць такога развіцця падзей? Кирилл, давай пачнем вот з цябе. Ну, я адразу скажу такі, ведаеш, што называецца дисклеймер, да? Ось, я абсолютно перакананы, што як бы все тое, што адбываецца ў Беларусі, першыя, хто на гэта могуць паўплываць, гэта непасрэдна Беларусь. Ну, як бы на тую сітуацыю, якая адбываецца ўнутры краіны. Гэта першая і самая моцная як бы сіла, якая ёсць сіла ўздзеяння. Але ну паколькі зараз гэтая сіла, скажем так, ну не дзейнічае, да, з-за пэўных абставінаў, ну то тады мне просто тут, чаму я зрабіў гэты важны дисклеймер, тому што вельмі часта я таксама чую такую вось крытыку: ага, там нам Еўропа там не дапамагае, США там нам не дапамагаюць, там бла-бла-бла-бла-бла. Ось, але ну як бы па сутнасці ўсё ж таки, ну трэба быць шчырымі, тое што гэта абсалютна, ну скажем так, ускоснае дзеянне, якое ну будзе ісці выключна ў інтарэсах непасрэдна краінаў ЕС і США. То бок і гэта абсалютна не факт, што гэта будзе ісці ў інтарэсах непасрэдна саміх беларусаў, ну у сваёй большасці, таму што зноў ж таки санкцыі гэта вельмі, калі яны выконваюцца, гэта вельмі жорсткі сродак уздзеяння у тым ліку на насельніцтва краіны. То бок яно бяднее, яно становіцца менш заможным і гэтак далей. Таму у гэтых пытаннях трэба быць вельмі такімі асцярожнымі. Ні Захад, там, ні США нам, в прынцыпе, нічым не абавязаны. Яны выконваюць функцыю зараз, ну, такую, скажем так, маральная падтрымка, яна як бы накладвае пэўныя абавязкі. Таму, калі вы кажаце, што мы там за дэмакратычную Беларусь, мы там супраць Лукашэнкі і гэтак далей, ну то хлопцы, дзяўчыны, ну наперад, ну так дэманструйце, што у вас ёсць нешта больш, чым словы. Ну і фактычна вось тыя санкцыі, якія мы зараз бачым, гэта ну такая дэманстрацыя пэўных крокаў уздзеяння. Хаця, ну, давайте, зноў ж таки, я тут прытрымліваюсь пазіцыі рэалізма, з пункту гледжання як бы бізнеса, а гэта у першую чаргу уздзеянне на эканоміку і бізнес, у тым ліку, вось, і пра гаманцы Лукашэнка і гэтак далей, гэта ўсё, в прынцыпе, гэтыя ўсе колы, гэта закладнікі, в прынцыпе, палітычных абставінаў, да? І вось зараз, скажем так, вось гэтая сітуацыя, якая разгарнулася вакол Беларусь-Калі, да, і Клайпедскага порта, гэта вось просто цудоўнейшая карціна таго, што зараз адбываецца. Значыцца, калі мы, ну, я ў Літве, і літоўская дзяржава як бы дэкларуе тое, што яны там падтрымліваюць дэмакратычную супольнасць, яны змагаюцца там супраць дыктатуры Лукашэнку і гібриднай вайны, якая была ім развязана, і там і бла-бла-бла і так далей. Вось, то ну, стае лагічнае пытанне. Ну так, а якім чынам вы змагаецесь? Ну, то бок, вы дэкларуеце адно, а па сутнасці ўсё як бы застаецца як і было, плюс у Літве за гэты год просто рэкордная колькасць гандля з Беларусю, які просто, ну, у параўнанні з мінулымі гадамі просто выстрельвае. Ну, то бок, на словах адно, на справе зусім іншае. І гэта натуральна ўзнікаюць пытанні. І вось гэта вся заварушка зараз у Літве, калі паўсталі два такіх лагеру, да? Один лагер кажа, што окей, ну, это Міністэрства транспарта і Міністэрства замежных спраў, гэта тыя міністры, якія быццам бы, ну, такія, скажем так, зрабіліся такімі д'Артаньянамі і сказалі, што ой, ну, мол, мы тут налажалі, мы можам сысці ў адставачку, да?
І з іншага боку ёсць бізнес, то бок гэта чыгунка, гэта клайпедскі порт і гэтак далей. Ну то бок гэта тыя камерцыйныя структуры, сэнс існавання якіх гэта зарабленне грошай. Ну то бок, ну это нормально. Вот. І зараз увесь сыр-бор, ён якраз такі палягае ў тым, што чыноўнікі і чынавенства сказала, як бы, ну што, ну як бы давайте, але не зрабіла ніякіх крокаў на тое, каб легалізаваць вось гэтыя санкцыі. Умоўна кажучы, не зрабіла ніякай заканадаўчай глебы, нічога не зрабіла. То бок яна фактычна пакінула адказнасць на чыгункі, на клайпедскім порце, што, мол, яны просто самі возьмуць і адмовяцца. Ну, як бы, таму што вось так яны падумалі. І зараз складанасць, апошняе інтэрв'ю, якое выйшла учора з кіраўніцтвам якраз такі вось гэтага тэрмінала ў Клайпедзе, што ён сказаў: ну, камон, калі вы ўводзіце санкцыі, то бок гэта адказнасць дзяржавы. Значыцца, вы берыце на сябе адказнасць, каб мы не неслі ніякіх, скажем так, выдаткаў за гэта. І мы можам выконваць гэтыя санкцыі. Окей, мы не будзем расплачвацца ў далярах. Ну, ЗША гэта патрабуе? Так, без праблем. Мы будзем у еўра расплачвацца. Ну, якая розніца? Як бы, парушаем? Не парушаем, абсолютно не парушаем. Нема санкцый на транзит? Нема. Парушаем? Не парушаем. Вот. То бок, фактично, де юре, ніякіх парушэнняў санкцый зараз у Клайпедзе не адбываецца. Де юре. Але, калі мы кажам пра палітычную вось гэтую всю сітуацыю, то якраз такі палітыкі павінны былі ўзяць на сябе адказнасць і зрабіць гэтыя крокі, пра якія яны заяўлялі. Але, як мы бачым зараз з вось гэтых вось всіх рэчаў, мы проста ў кусты. То бок, сысці ў адстаўку, гэта такая штука, што я сыйду, я проста, як бы, і праз месяц, як бы гэта ўсё забудзецца, і моя палітычная кар'ера, просто у наступнай крыху пачакаем, пакуль все гэта ўляжацца. Няхай нехта іншы гэтую кашу всю разгребае, вось, няхай нехта іншы бере на гэта адказнасць, а я просто, просто ретируюсь. Вось і ўсё. Як бы, і вось гэта складанасць вось у гэтай ўсёй сітуацыі, калі ёсць вялікая розніца паміж дэкларацыяй і фактам. І вось гэта самы такі момант, на які трэба звяртаць увагу. І, на жаль, гэтая сітуацыя, на маю думку, яна проста як бы будзе працягвацца вось у такім стане, калі мы просто будем зацягваць час, зацягваць рашэнні, зацягваць усё, просто каб гэта забылася, улеглося, каб гэта просто, як бы там, не ўзгадвалі і гэтак далей. То бок гэта зараз будзе, на маю думку, вось у пытанні Клайпеды і Калія прыкладна такая тактыка. Першае, я згодны з першым тезісам, які быў на самом пачатку Кірыла, што ніхто нікому не абавязаны, все думаюць пра свае інтарэсы ў першую чаргу. І тут згадайце, што пакуль не захапілі самалёт, так яно і было. Як толькі захапілі самалёт, это уже сталі інтарэсы агульнаеўрапейскія. І мігранты гэта ўвогуле, то есть не трэба замінаць, он сам все зробіць. І гэтыя краіны еўрапейскія, яны былі вымушаны ўжо падключацца. І наконт Каліі, Літвы, на то яна і дэмакратыя, што все можна рабіць яшчэ пры ўдзеле грамадскасці. І тут важна, што каб і дыяспара беларуская не пакідала ў спакоі, скажем, урад той ці іншай краіны, якія ўвялі санкцыі. Ды і ўнутры гэтых краінаў все ж такі ёсць людзі, якія нават в сваіх палітычных мэтах выкарыстоўваюць сітуацыю з Беларуссю і, адпаведна, прымушаюць варушыцца свае ўрады. І фактычна Беларусь, беларускі кейс,
сучасны, ён же ж беспрэцэдэнтны па вялікім рахунку. І што папярэдне было, яно было так сабе, ну, правда, касметычна. Тут же ж все новае і для ўрадаў, і для бізнеса. Хаця многія рэчы ўжо праходзіліся на прыкладзе Ірана таго ж і некаторых іншых краінаў. Іран гэта вельмі смачны кавалак з ягонымі рэсурсамі, самымі рознымі. Тым не менш, ну, пасля збіцця самалёта, загібелі людзей, ну, бізнес бізнесам, але ёсць нейкія вот межы, за які ўжо заходзіць нельга. Вось, таму я не настолькі, скажем так, пессімістычна гляджу на тое, ці будуць гэтыя санкцыі працаваць, выконвацца дакладней. Плюс, ну, Літва, гэта, правда, невялікая краіна, і Клайпедскі порт, это, лічы, самае галоўнае багацце, якое там ёсць. Тым не менш, ну, ёсць шмат іншых яшчэ краін, якія далучыліся з іншымі эканомікамі. Вось, таму пытанне заклікаць да санкцый ці не, это, правда, вельмі тонкае, таму што мы памятаем пра людзей, якія ад гэта пацерпяць. Вось, але калі мы з вами разглядаем з усіх бакоў, то гэты молах, ну, як это сказаць, снежны ком, ён уже запушчаны, і ён уже так не спыніцца. Так што будзем глядзець, як оно атрымаецца. І вось тут хацелася б вярнуцца да таго пытання, якое мы закранулі на пачатку. Дык ці сапраўды тады 30 гадоў таму здох савок? Ці нармальна ён сябе дагэтуль адчувае? І чаму? Каб адказаць на гэта пытанне, трэба вызначыцца, што мы разумеем пад словам савок. Таму што калі вонкавыя прыкметы, это адна справа. Калі сутнасна, савок здох практычна адразу. У нас абсалютна зараз іншая сістэма, іншая абсалютна, бліжэй да Лацінскай Амерыкі 70-х, 80-х, что-то такое, але пры гэтым вонкава все этой серпы молаты засталіся, і Леніны стаяць. А так ён, безумоўна, здох, трансфармаваўся зусім в іншыя навукова акрэсленыя жанры, скажем так. Тое, што Леніна стаяць, гэта адна справа. Стаяць, хай сабе стаяць. Але тое, што ў нас піянеры адраджаецца камсамол, там, ну, квазі, канешне, там это ўсё вельмі трансфармавана. Гэта ўжо савок у дзіцячыя галовы. Гэта савок той самы. Абсалютнейшы савок. Гітлер, Юдзінг быў, это ж савок. Ну, такога паўсюль хапае. Ну, это ж кажу, вонкавы. Марына, я ж пра што кажу. Вонкавыя прыкметы, да, але гэта... Господи, хто ж это так здорово сказаў з замежных назіральнікаў, што это бутафорія і імітацыя. А сутнасна, гэта Лацінская Амерыка 70-х. Я паглядзела, што робіцца ўвогуле. Я прааналізавала тое, што я бачыла пасля таго, як было абвешчана аб скасаванні Савецкага Саюза. Спачатку ўсе разгубіліся, наколькі я помню. Пасля ўсе дужа абрадаваліся. Там такое было, вау, цяпер ўсё можна. Калі помніце, ніводзін кліп, ніводнай папсовай песні без голых філейных частак не абыходзіўся. Гэта можна было. Гэта вот мы як дзеці вырваліся адкульсьці там з ізалятара з нейкага такого пры лагеры. Але пасля пайшло разуменне, што, ну, добра, весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем... А что пасля было? А мы не ведали, что пасля было. Разумеете? Мы не ведали. Я так разумею, у нашей вот компании сённяшняй я больш за ўсіх этого саўка і заўважыла, застала. У меня было 26, по-моему, гадоў, калі гэта ўсё здарылася. І я вот зараз думаю, ну, нікуды не дзеўся. Засталіся те ж самыя абкамы, райкамы, той же сядзіць. Ну, не Машеров, конечно. Істукан. Председатель Верховного Совета БССР. И это абсолютно те же самые методы кіравання. Абсолютно. Яшчэ раз скажу, савок застаўся вонкавы. Па сутнасці дзяржаўны капіталізм, дзяржава капіталіст-монополіст, уладальнік карпорацыі адзін, все астатнія наёмныя работнікі, якія на яго працуюць. Все. Я пагаджуся, пэўна, я пагаджуся з думкамі Северына, таму што, час нам не дазваляе гэта тэму ўвогуле, я думаю, асобнай дыскусіі, да, там, што датычыцца там Савецкага Саюза і сутнасці саўка ўвогуле і там у Беларусі, але, моя думка будзе такая даволі, можа быць, банальная ў гэтым плане, што
як бы чым далей мы ідзем, ну як бы тым менш саўка у нас як бы і вонкава і ўнутры вось застаецца, і гэта натуральны працэс, таму што мяняецца пакаленне, мяняюцца светапогляды людзей. Раней гэта было яшчэ больш паскорана, таму што людзі маглі ездзіць за мяжу, ну то бок глядзець, вандраваць і гэтак далей. Зараз апошнія 2 гады з гэтым, в прынцыпе, такая як кансервная банка у нас, ну, крыху, у прынцыпе, у свеце і ў Беларусі ў прыватнасці. Вось, таму, на маю думку, гэта, в прынцыпе, разбурэнне вось гэтага саўка у пэўным сэнсе, канешне, працягваецца ў Беларусі, у пэўным сэнсе. Але так, натуральна, у тым выглядзе, ну, нельга ставіць знак раўно паміж тым, што было, і тым, што ёсць зараз. Марын, чаму, па-твойму, вось гэта адрыжка саўка ў Беларусі настолькі моцная? Вось чаму менавіта ў нашай краіне так здарылася, што гэтыя ідэі і вось гэтая вонкавая прысутнасць так захавалася? Можа, гэта нейкая прага да моцнай рукі, але чаму толькі ў Беларусі не зразумела. Можа, гэта наша так званая рахманасць, лагоднасць беларуская. Мажліва, але я дакладна сказаць не магу. Можа, хто лепей скажа, я не ведаю. Моя ідэя такая, ну, можа быць, она падасца банальнай, але гэта пытанне выключна, чаму так засталося, ну, выключна такую, на маю суб'ектыўную думку, гэта рэпрэсіі. Гэта тое, што здарылася з беларускім народам падчас вось якраз такі першай паловы 20-го стагоддзя. Гэта вялікая колькасць рэпрэсій, гэта знішчэнне інтэлігенцыі, гэта татальная русіфікацыя, вось, і гэтак далей. Ну, зноў ж такі, сукупнасць, тут няма аднаго чынніка, тут сукупнасць шматлікіх фактараў, якія, ў прынцыпе, ну, адклаліся на тое, што мы зараз назіраем. А вось мы шмат чуем таксама такі аргумент, што нібыта у лукашыстаў атрымалася захаваць все самае лепшае, што было ў саўку. Ну, вось розныя дзерманціны пра гэта шмат распавядаюць. І тут мне хочацца запытацца. Увогуле было штосьці добрае, што можна было з гэтага саўка захаваць? Вось тут жа мне пытанне якраз да Марыны. Вось ці гэта проста ўспрыманне такое? На мою думку, добрае было, захаваць немагчыма. Я была маладзейшая, я была спрытнейшая, і ўсё яшчэ было наперадзе. Гэта вот тое, што было у тых часах, тое, што было для мяне вельмі добра. Вось. Што можна з гэтага захаваць, я нават не ведаю. Планавую гаспадарку, ну, яна ўжо даказала сваю, у прынцыпе, тупіковасць, скажам так, у тым выглядзе, у якім яна была ў Савецкім Саюзе. Што яшчэ можна захаваць? Выхаванне дзяцей? Дык дзяцей у кожнай ва ўсе часы трэба выхоўваць. Не ведаю, што можна захаваць. Я могу просто еще раз аспрэчыць один тезис, з якога мы это все пачалі, што чаму у Беларусі захавалася больш за ўсё. Паслухайце, у Беларусі за апошнія 15 гадоў сфармаваўся самы вялікі па колькасці крэатыўны клас паміж Балтыйскім і Чорным морам. Побольш, чым у Польшчы, я не ведаю, як Літве, но побольш, чым Польшчы ці ўкраіне, это дакладна. У нас зніклі сеты заводы большасці, якія захаваныя. Насамрэч, калі іх захоўвалі, было 54% насельніцтва былі заняты в этих заводах, зараз 17%. У нас IT-краіна была еще до 2020 года на 5-м месте в свете, просто потому что люди выбирали себе профессии, не связанные с залежностью от державы. У нас самый великий, пробачьте, IQ в Европе 102, да, далее идет Эстония 101, Франция, Німеччина там по 90. Тому, коли говорится про вот это захование, тягу до совка, ну, слухайте, ну, это дай бог вот эти вот ебатьки, коли их там процентов кольки налічылі, хтосьці дае там ледзь не 30, но мне здаецца, что это завышенная колькасць. І вось гэтае расслаенне, яно вельмі моцнае. Вот это захавальнікі таемніцы саўка, да, і абсолютно новая генерацыя, прадстаўнікі якой выйшлі 9, 10, 11, 12, вот это вот хлопцы 20-30 гадоў, якія выходзілі, будавалі баррикады і супрацьстаялі, а пасля уже выйшлі все астатнія за імі. Вот это новая генерацыя.
Таму, ну, але гэтыя працэсы ідуць шмат дзе. І ў Польшы яны ёсць, там на іншых проста, і ў ЗША мы бачылі супрацьстаянне. Гэта па ўсёй планеце змяняюцца генерацыі. Кансерватары, якім важна, каб дзяржава за іх клапацілася, і новая генерацыя, якая лічбавая, якая хоча быць незалежнай. І таму в гэтым плане, ведаеце, я яшчэ раз скажу, што вось гэтыя Леніны, які стаяць, яны проста вводзяць узман візуальны, што вот беларусы типа такія ж засталіся. Дарэчы, Леніных за апошнія 25 гадоў зменшылася на 30% у Беларусі. Яны калі разваліваюцца, іх просто не ремонтуюць, просто уціль адпраўляюць і все. Ну так вот, мне здаецца. На маю думку, гэтая бутафорыя цягнецца вось ад чаго. Чалавек, ну, па сутнасці сваёй, чапляецца за сваю маладосць. Тады, калі яму было добра, калі ён быў такі, як талія была тонкая і шавелюра каласілась. І так, з падсвядомасці ён спрабуе захаваць, як было. Тое самае, як помню, баба моя рассказывала, о, як яны да рэвалюцыі жылі, о, як яны жылі да рэвалюцыі. Гэта ж было жыццё, а цяпер што? Ну, яна была проста маладая да рэвалюцыі, вось і ўсё. А пасля стала старая. Таму гэта ўсё і цягнецца. Гэтыя спробы аднавіць, як тады было. А ты іх закінь зараз, гэтых усіх саўкафілаў, туды, дзе 2 праграмы тэлебачання, дзе там гэтыя чэргі бясконцыя, дзе ўсё гэта трэба праз блат, праз нейкі. Я ж цудоўна помню, як гэта ўсё было. Гэта было вельмі, вельмі складана. Вот цяпер мы ўжо прывыклі да поўных магазинаў. А што вы думаеце? Чалавек гэты страўнік таксама. Ён таксама мусіць дбаць пра гэта. Вось, ніякіх інтэрнэтаў, пэўна ж, не было. І вось іх зараз у гэтым узросце вярні туды, ды яны першыя тады ўстануць з віламі і косамі, пайдуць вяртаць усё, як было цяпер у капіталізме. Вось на гэтай цікавай ноце мы, паважанае спадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Бачце, здох савок, здохне і лукашызм. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.